Прывітанне, нашы маленькія сябры. Вось мы ізноў сустрэліся з вамі, каб цікава і пазнавальна прабавіць час. Прывітанне, гаварун! Я думаю, ты можаш трошкі адпачыць і далучыцца да нас. Згодны? Сёння, дзеткі, мы з вамі будзем вывучаць геаметрычныя фігуры. Вох, няўжо гэты паштальён прыйшоў да нас? Вітаю! Вось дык нечаканка, неспадзяванка. Гэта нам? Нічога не разумею. Зараз прачытаем. Вас вітаюць дзед Рыгор і баба Франя. У нас здарылася бяда. Нам забылі зляпіць дом, а на вуліцы холодна. Ратуйце! Дзякуй за ліст. Мы пабудуем ім дом з дапамогай чароўных слоў. Анцы, цванцы, трычы. А цяпер давайце разам. Анцы, цванцы, трычы. Цудоўна! Пачнем будаваць сцены. І першай геаметрычнай фігурай будзе квадрат. Давайце ўпрыгожым яго. А гэтая цікавая фігурка, якой мы ўпрыгожваем сцяну, называецца ромб. Выдатна! А цяпер давайце зробім акно. Які прыгажунчык! А вось і кампанія бабулі з дзядулем будзе. Дзеткі, а што нам трэба зрабіць, каб уберагчы бабулю з дзядулем ад дожджыка? Правільна, дах. Ён мае форму трыкутніка. На даху абавязкова зробім буслянку. А пакуль буслы ў вырыі, яго даглядае сябар-крумкач. Вітаю! А цяпер пакладзем перад домам прыгожы дыванок, каб выціраць ногі і не несці смецця ў дом. Гэта геаметрычная фігура называецца авал. А чаго ж нам не хапае ў нашым доме? Правільна! Дзвярэй! Яны маюць форму прастакутніка. Вох, а хто гэта там? Вось дык сюрпрыз! Прывітанне, фіялетавы чалавечак! Мы так за цябе хваляваліся! Бачу, фрак знайшоўся? Ну і цудоўна! Было прыемна пабачыцца. Ну што ж, цяпер можна паставіць плот, і наш дом і падворак гатовы. Можа, з вас нехта ведае, якую форму мае гэтае кола? Гэта круг. А давайце паўторым назвы геаметрычных фігур, з якімі мы сёння пазнаёміліся. Квадрат, трыкутнік, авал, ромб, прастакутнік, круг. Малайчынкі. Цяпер можна і бабулю з дзядулем пазваць. Добры дзень! Падабаецца? Мы гэта зрабілі для вас разам з дзеткамі. Яны цудоўныя памочнікі. Калі ласка, запрашаем вас у хату. Ну а нам прыйшоў час развітвацца. Дзякуй за кампанію і скора ўбачымся. Здаровы бывайце, нас не забывайце!